Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! Сябры, я сёння прачнулася ў такім цудоўным настроі. І я таксама. Настрой такі творчы, што я вырашыла яго намаляваць. О, Дарыначка, пакажы! Калі ласка. О, цуд! Мне вельмі падабаецца. І мне таксама. Дзякую, апошнім часам я многа малюю. Маляванне, гэта здорава! Гэта цудоўны варыянт, як правесці час. Вось я вельмі люблю маляваць кветкі. І я таксама, асабліва фарбамі. Чаму фарбамі? Раней ты любіла алоўкі. Яны даюць больш магчымасці для творчасці. Паглядзіце, што ў мяне атрымалася учора. Ой, вельмі прыгожа. Але чаму пялёсткі трохі размытыя? Таму што я дадала ў фарбы шмат вады, для таго, каб кветкі былі светлыя і лёгкія. Дарэчы, ці ведаеце, як завуцца мастакі, для якіх вада і вадзяныя фарбы асноўны інструмент? Аквамастакі? Не, дакладна не. Хаця слова аква там, здаецца, было. Верна, гаворка пра акварэль. Амаль здагадалася. Усё верна. Менавіта пры такой тэхніцы малявання колеры мяккія і размытыя. І адкуль пайшла акварэль? Лічыцца, што акварэль прыдумалі ў Кітаі. Я памятаю, што ў старажытнасці там ужо была папера. Так, правильно, Дарына. На паперы і малявалі. А яшчэ на шоўку. І ўсе малюнкі там былі каляровапразрыстыя? Не ўсе. Таксама выкарыстоўвалі туш і чорныя фарбы. А вось я не вельмі люблю фарбы, якія размываюцца. Чаму? Таму што можна дадаць занадта шмат вады і ўсё сапсуецца. Тады малюй алеем. І што? Алей не размываецца? Так, а яшчэ алейныя фарбы больш яркія. Цудоўна! Ніколі не спрабавала, але вельмі хачу. І я таксама хачу паспрабаваць. Думаеш, атрымаецца? Усё магчыма. Гэта складаней, чым акварэль. Але галоўнае практыкавацца. А давайте разам нешта намалюем. Выдатная ідэя. Але спачатку прапаную паглядзець мультфільм. Ой, ледзь не забылася на яго. Так, уключаю хутчэй. Уключаю. Як вам мульцік? Цудоўна. Ага, і мне спадабаўся. А ў мяне ёсць цікавы факт для вас. Што за факт? Ці ведаеце вы, які сёння дзень? Ой, ужо вельмі добра. Мы так цудоўна бавім час. Цалкам падтрымліваю. Гэта ўсё зразумела, але я меў на ўвазе іншае. І пра што ты хочаш расказаць? Сёння дзень кітоў, або сусветны дзень абароны марскіх млекакормячых. Ого, а хіба кітоў трэба абараняць? Яны ж такія вялізныя. Трэба абараняць усіх жывёл і птушак. Абсалютна верна. А хочаце пагуляем у веру-няверу на акіянскую тэму? Будуць пытанні пра жыхароў акіяна? Так. Я за. Давайте пачынаць. Пытанне першае. Ці верыце вы, што некаторыя віды рыбы могуць свяціцца ў цемры? О, свяціцца? Гучыць як праказачных істот. І праўда, нешта фантастычнае. Вось я не веру. А я сумняюся. Можа, нешта такое і бачыла. А трэба верыць. Гэта праўда. Няўжо сапраўды ёсць такія рыбы? Ёсць. Некаторыя маюць спецыяльныя органы, якія дазваляюць ім свяціцца. Абавязкова пра гэта пачытаю. Добра. Другое пытанне. Ці верыце вы, што кіты могуць доўга знаходзіцца пад вадой, не дыхаючы? А, гэта ўжо больш падобна на праўду. Кіты ж вялікія. Я думаю, гэта праўда. Верым. Правільна. Кіты могуць заставацца пад вадой да 90 хвілін, не дыхаючы. Ого, вось гэта сапраўдныя чэмпіёны. А што яшчэ цікавага, ты пра іх ведаеш? Кіты могуць праплываць вялікія адлегласці, каб знайсці ежу. Хопіць ужо пра кітоў. Давай трэцяе пытанне. Ну ладно, даю. Ці верыце вы, што некаторыя віды рыб могуць хадзіць па зямлі? Што?
Ходить по зямлі? Так, хадзіць па зямлі. Сапраўды, цяжка паверыць, але цалкам падтрымліваю. Хай ходять, месца хапае. І правильно. І хто там ходзіць? Напрыклад, глеісты скакун. Ён можа выпаўзаць на зямлю і нават падымацца высока над зямлёй. Ой, якая незвычайная рыба. Ці то рыба, ці то птушка. А хто памятае, як называюць людзей, якія займаюцца вывучэннем птушак? Птушак вывучаюць арнітолагі. Я нядаўна пазнаёміўся з адной вельмі незвычайнай птушкай. А мы з такой птушачкай маглі раней сустракацца? Не ведаю. Гэта вельмі прыгожая і трохі смешная птушка. І якое ў яе імя? Завецца казадой. Ой, я ведаю такую. А я пра такую ні разу не чула. Тады мы з Касей з задавальненнем пазнаёмім цябе, Дарына, і ўсіх нашых гледачоў з гэтай асобай. Увага, увага! Перад вамі казадой. У старыя часы лічылася, што ён забірае малако ў рагатых жывёл. Казадою у мінулым увогуле падазравалі ў чараўніцтве. А сёння мы ведаем, што гэта няпраўда. Казадой – карысная птушка, якая ловіць насякомых. Таму не дзіва, што побач з рагатымі жывёламі іх шмат. Дарэчы, у беларускай мове у казадоя ёсць і яшчэ адно імя. Ого, мне казадой пра яго не гаварыў. Ляляк. Ляляк? Гэта што, нешта звязанае з лялькамі? Зусім не. Назва паходзіць ад лякацца, што значыць пужацца. Гэта таму, што казадоі пужаліся людзей? Можа, і пужаліся, але і самі маглі напужаць. Вось яно што! І як жа? Птушкі асцярожныя. Іх убачыць можна зблізку. І часта чалавек не чакаў сустрэчы. Зразумела, ад такой сустрэчы ён пужаўся. А яшчэ казадоі спяваюць не як усе птушкі. А як? Іх голас нагадвае тарахценне матацыкла. Вось гэта артыст! Казадой зусім невялікі, прыкладна памерам з голуба. Размах крыла ў яго каля 65 сантыметраў. Сёння ўбачыць казадоя ў дзікай прыродзе вялікая ўдача. Таму што ён актыўны толькі ў прыцемках і ноччу. Менавіта. А яшчэ гэтая птушка майстар маскіроўкі. Я нават ёй зайздрошчу. Для казадоя гэта зусім не складана. Як і для многіх птушак. Не зусім. Пер'е казадоя практычна зліваецца з колерам ляснога подсцілу і кары дрэў. Сапраўдны хамелеон. І гэта супер. Вось бы мне так. Няма чаму зайздросціць. Ты хочаш злівацца з дрэвамі? Не, але як забаўна было б гуляць у хованкі. Тут не паспрачаешся. А я ведаю, што казадой не стварае гняздо на дрэве, толькі не разумею, чаму. А чаму бы не? На вышыні больш бяспечна. Драпежнікі не змогуць дастаць. Як ты ўжо заўважыла, казадой умее добра хавацца, таму спакойна адкладае яйкі на зямлю. І яго не турбуюць? Звычайна не. Фантастыка! Як думаеш, можна зараз яго знайсці? Думаю, не. Казадоі на зімоўку ляцяць у вырай, звычайна ў паўднёвую Афрыку. Значыць, туды дзе цёпла. А калі яны вяртаюцца? Вясной, звычайна ў канцы красавіка. Тады ў красавіку пойдзем шукаць. Дамовіліся. Сябры, я вось слухаю, у нашай краіне так шмат прыгожых птушак. Так, гэта праўда. А я заўжды гатовы вам расказваць новыя факты пра іх. Дзякуй. А зараз, можа, мультфільм паглядзім? Сядайце зручней. Цудоўны мульцік. Ага, і таксама пра птушку. Я б сказаў, што хутчэй пра сяброўства. Пра сапраўднае сяброўства, як мы і наша праграма. Гэта бясспрэчна. Час прайшоў хутка, і трэба развітвацца. Пажадаем нашым гледачам цудоўнага дня. А ўбачымся мы, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!